Абодва жылі ў Яраслаўлі, юбілей абодвух у гэтым годзе адзначаюцца ў Беларусі. Мастак заўсёды цікавіўся постаццю Максіма Богдановича, нават напісаў цыкл твораў, прысвечаных яму. А зараз у літаратурным музеі прадстаўлены рэчы са студэнцтва, выкладчыцкай дзейнасці і майстэрні Барыса Аракчеева. Нават ёсць студэнцкія эскізы, графічныя замалёўкі і больш познія творы. Гэты твор, які называецца «Першы трактар», ён быў на паліцах у нас у майстэрні і ніколі не экспанаваўся, і нават мой тата забыўся, што такі ёсць. Можна пабачыць, якія шчаслівыя людзі, калі пабачылі этот першы трактар. Калі я была ў 2019 годзе з сястрой на радзіме таты, это Ярославская область, Брэйтаўскі раён, у Брэйтава, я ўбачыла той самы трактар, якога тут не бачым, мы толькі рэакцыю людзей бачым. Я вам хочу паказаць, як ён выглядае, ён на пастаменце стаіць. Цэнтральнае месца адведзена творчай майстэрні Барыса Аракчеева. Гэта яго халат для працы, розныя пэндзлікі, мальберт, усё на сваіх месцах. Раней заўсёды яго творчасць паказвалася праз мастацкія творы, а зараз дапоўнілі асабістымі рэчамі. Такі эксклюзіў, што раней бачылі толькі самыя блізкія, прадаставіла яго дачка. Яго канькі, лыжныя ботиначкі такія, потым яго сакваяж знакаміты, які ён хадзіў у акадэмію мастацтваў, калі ён выкладаў там і да сваіх студэнтаў. Я памятаю, это так стильно было, я зараз знайшла это. Он любіў з розных рэчаў стварыць сваю рэч. І гэты стул заўсёды, калі прыходзілі мы, это самы папулярны стул, трохногі стул. У фондах літаратурнага музея Максіма Богдановича захоўваюцца карціны Барыса Аракчеева, прысвечаныя мясцінам і постаці беларускага паэта. А цяпер архіў папоўніцца яшчэ адным экспанатам, камандзіровачным лістком, які паспрыяў з'яўленню твораў у Яраслаўлі.